З нутра яе назваў маё імя. Зрабіў вусны мае, як востры меч, схаваў мяне ў цені сваёй рукі, зрабіў мяне выбранай стралой, схаваў мяне ў сваім качане і сказаў мне: «Ты слуга мой, Ізраэль, у табе я праслаўлюся». А я адказаў: «Дарэмна я намагаўся, марна і на пустое траціў сваю сілу. Але закон мой у Пана, і ўзнагарода мая у Бога майго». А цяпер кажа Пан, які стварыў мяне ўжо ад улоння маці слугой сваім, каб вярнуў для яго Якуба і сабраў для яго Ізраэль. І я праславіўся ў вачах Пана, а мой Бог стаў маёй сілай. Ён сказаў: «Таго мала, каб ты быў слугой маім, каб аднавіў патомства Якуба, каб вярнуў рэшту Ізраэля. Я зраблю цябе святлом народаў, каб збаўленне маё дасягнула аж да краю зямлі». Гэта Слова Божае. Табе, скланяюся, няхай не благаслаўлёны навекі. Вызвалены народы Тваёй справядлівасці, схілі да мяне сваё вуха і ўратуй мяне. З улоння маці Ты мяне. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Альжбеце надышоў час нарадзіць, і яна нарадзіла сына. І пачулі суседзі і сваякі, што Пан праявіў да яе такую вялікую міласэрнасць, і радаваліся разам з ёю. На восьмы дзень прыйшлі абразаць дзіця і хацелі назваць яго іменем бацькі ягонага, Захарыя. Але маці ягоная сказала ў адказ: «Не, але будзе названы Янам». І сказалі ёй, што няма нікога з сям'і, каб называлі такім іменем. І пыталіся на мігах у бацькі ягонага, як бы хацеў назваць яго. І ён папрасіў таблічку і напісаў: «Ян, імя яго». І ўсе здзівіліся. У гэты момант адразу адкрыліся вусны ягоны, і развязаўся язык яго. І ён загаварыў, праслаўляючы Бога. Усіх іхніх суседзяў ахапіў страх, і расказвалі яны пра ўсё гэта па ўсёй горнай краіне Юдэі. Усе, хто чуў, разважалі пра ўсё гэта ў сэрцах сваіх і казалі: «Што ж гэта будзе за дзіця?» Бо рука Пана была з ім. Дарагія і ўмілаваныя ў Хрысце, постаць святога Яна Хрысціцеля, якога Езус назваў найбольшым сярод народжаных ад жанчыны, знаходзіцца ў цэнтры гісторыі збаўлення, дзякуючы асаблівай місіі гэтага святога быць папярэднікам Сына Божага на зямлі. Молімся за святы Касцёл, каб ён заклікаў усіх людзей да навяртання і пакаяння. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб ён нястомна абвяшчаў свету Божае праўды. Цябе просім. Молімся.